І ці заснавальнікі БНР прапаноўваюць нам такую вось мегамапу Беларусі, такую вось здаравезную, дзе ёсць і Смоленск, і Белосток. Социалистичная Советская Республика Беларусь оправдана пока уже могли оборониться между один корки. 16 філот. Такая вельмі вузенькая полоска, дзе самы вялікі горад быў Барисов, там от Менску там не было. В самом початку была инфа, что яны перараблялі мапу 5 разоў. Гэтыя межы перакройвалі. Прывітанне. Гэта падказ «Єстват на палатно меды» і сёння мы паразмаўляем пра межы Беларусі. Як яны фарміраваліся, як змяняліся і ці адпавядаюць рэчаіснасці сёння. Мяне зовут Дар'я Планынская, у студыі са мной Алесь Кіркевіч. Прывітанне. Сёння паговорым пра межы. Як не дзіўна, у 21 стагоддзі это пытанне надалей актуальнае, хаця, здаецца, зараз тэрыторыя не грае вялікай ролі, грае твой внутренні валавы прадукт, рэсурс чалавечы, рэсурс фінансавы. Але калі мы бачым канфліктныя сітуацыі, все адно мы назіраем тую самую старую тэму межаў. Яскравы прымер — это украінскі канфлікт, калі з аднаго боку Пуцін трасе нейкімі мапамі гістарычнымі кшталту, а з іншага украінцы усміхаюцца, маўляў, Кубань жа украінская, як бы гістарычная, этнічная. Тое самае бачым і на Блізкім усходзе, і шмат яшчэ ў якіх рэгіёнах, таму, я думаю, сёння мы паговорым Вільня наша, Смоленск наш, ці это дрэнныя тосты і неўмесныя жарты, ці яны ўсё ж такі маюць пад сабой хоць нейкае аснаванне. І роўна адначасна мы чуем часам Гродно ліда наша, Гардзінас Наўгардукас таксама наша, і ў пэўным сэнсе жывем у такой шизофрэніі, в такой сітуацыі, нібыта ўсе народы, якія жывуць побач, усе краіны маюць адзін да аднаго тэрытарыяльныя прэтэнзіі. Таму, напэўна, нам было б цікава сёння і разабраць пытанне межаў Беларусі. Што тут гістарычна абаснавана, што не, як это все выглядало. Окей, але з чого ми умовно почнемо? Білорусь — це у нас обв'язла свіжа країна, да? А білоруські землі, вони за свою історію, і вони виходили у шмат таких формувань. От Полське княство там починаючи. Княство і Велике Литовське. Безумоўна, гэта яшчэ феадальны перыяд, і калі вось, я думаю, шмат хто з нас памятае, в школе гэтыя агромныя мапы ВКЛ, которые вот уражвае ад мора да мора, і дзе там і Брянск, і Смоленск, і куча розных земляў, і там і Жамой, ці аж на Кіеў. Безумоўна, паміж гэтымі землямі на момант росквіту, там 14-15 стагоддзя абсалютная прорва, таму што адна справа Жамой, іншая справа і в этнічным, і в філалагічным плане, там тая ж Кіеўшчына. Вось, і тут не можна казаць пра тэрыторыю нейкага аднаго этносу. Пасля была Рэч Паспалітая, расійскія падзелы, мы былі губернямі ў складзе расійскай імперыі. І ўжо 20-е стагоддзе, час весны народу, весны нацыяў на нашай тэрыторыі, час, калі это все набывае нейкія нацыянальныя формы. І мы падыходзім да БНР, і ці заснавальнікі БНР прапаноўваюць нам такую вось мегамапу Беларусі, такую вось здаравезную, дзе ёсць і Смоленск, і Белосток, і Аўгустоў, і нейкі Ржэў, там вялікія лукі. Там вялізная мапа, я не буду дакладны зараз. Яна была складана на аснове мапы карста. Так, гэта вельмі цікава, таму што на што яны вапіраліся. Зразумела, ім трэба было паглядзець аўтарытэтныя даследаванні недаўніх гадоў, і мапа Карскага, здаецца, 1890-х гадоў акурат вельмі прыдалася. А як Карскі ствараў сваю мапу? Это сапраўды мапа, якая заснавана не на гістарычным матэрыяле, а на філалагічным, мапа беларускіх гаворак. І там сапраўды здаравезныя тэрыторыі са Смоленскам, Аўгустовым, Беластокам, Белавежай, Драгічынам. Просто такі шар вялікі ў нашым рэгіёне. Памылкова лічыць, што ён браў за аснову нейкія абрысы ВКЛ пэўнага перыяду, таму што ў гэтую мапу ўвайшлі тэрыторыі, якія ўваходзілі ў ВКЛ часам вельмі кароткі перыяд, напрыклад, нейкія ўсходнія удзельныя княствы, якія там лепшым выпадку былі па пару дзесяцігоддзяў в 15 стагоддзі. Прыкмета была філалагічная, беларускія гаворкі. І ёсць такая вельмі цікавая тэорыя, маўляў, чаму, адкуль гэты весь арэал, таму што это была тэрыторыя кантакта славянаў з балтамі, то бок гэта была тэрыторыя, калісьці заселеная балтамі, і калі туды славяне прыходзілі, в гэтай зоне кантакта ўтвараўся такая моўная сумесь, такі pidgin language, калі вось кажуць, параўноўваюць з сітуацыі змененай ангельскай мовы на тэрыторыі тых жа афрыканскіх краінаў каланізаваных. Такі вось pidgin славянская мова атрымліваецца. То бок лексіка магла быць славянская, а ўжо гучанне, фанетыка, арфаэпія, яны былі балцкія менавіта. І вось атрымалась такая мова, якая потом паслужыла асновай мапы Карскага. І БНР взяла гэта за аснову. Але тут была праблемка.
Праблем какого характару? Тому што якая з іх добрае пытанне. БНР не магла абараніць свае межы, не маючы свайго войска, умоўна золотого запасу, і таму гэта было хутчэй мапа-маніфест. Вось Беларусь ідэальная, она мае быць вось такой. І наступная спроба гэта сацыялістычная Савецкая Рэспубліка Беларусь, а за наму пока ўжо маглі абараніць свае межы, але короткі. 16 хапіла. Вельмі умоўна. Савецкая Беларусь, проект Савецкай Беларусі, это был копі-паст БНР, і вось яна перажила некалькі рэінкарнацыяў БССР, ССРБ. В самым пачатку была інфа, што яны перараблялі мапу 5 разоў. Гэтыя межы перакройвалі. Хаця за гэта каротенькі час, калі яны ж вось спрабавалі. І тое не дапамагло. Калі мы кажам пра Савецкую Беларусь, абвешчаную на мяжы 18-19 гадоў, там сапраўды была вялікая мапа, трошкі меншая, чым мапа БНР, але все адно са Смаленскам, тому што тая Савецкая Беларусь абвяшчалася ў Смаленску, і яшчэ з кавалкам добрым Падляшша, але все адно это былі паветраныя замкі, таму што в той час ішлі баі, і зразумела, што савецкія войскі не кантралявалі і паловы нават гэтай тэрыторыі. І пасля мяжа вельмі шмат гуляла, таму што вось в розных формах ССРБ, Літбел, потым зноў БССР. Весь час туды-сюды это перакройвалася, пачынаючы ад таго, што была пэўны момант такая вельмі вузенькая палоска, дзе самы вялікі горад быў Барысаў, там от Менску там не было, і вось гэта была Савецкая Беларусь. Але ну слухай, гэта ж не яны самі перакройвалі. Наколькі я памятаю, яны атрымлівалі загады, кшталту вось яны там адкроюць там 3 губерніі на карысць РСФСР. А вот зараз у нас будзе Літбел, калі ласка, вот это вот пытаецца. Так, безумоўна, таму што нават свядомыя нацыянал-камуністы кшталту Жолуновіча і Чарвякова, якія ратавалі за вялікую Беларусь са Смаленскай, Гарадзенскай, Менскай губернямі, там Віцебскай, Магілёўскай, яны не мелі ніякага прямога ўплыву на сітуацыю, і таму яны падпарадкоўваліся чаму абставінам. А яшчэ розныя цудоўныя людзі, імёнамі якіх названыя вуліцы ў беларускіх гарадах, яны свядома абрызалі кавалкі БССР і перадавалі ў РСФСР. То бок гэта той же самы Свердлоў, Крылоў, Мяснікоў, Адольф Абрамович Йоффе, народжаны там в Сімферополі, які наогул не меў ніякага стасунку да Беларусі, але все гэтыя людзі так ці інакш перакройвалі Беларусь, і вось вельмі дзіўна, што у якой краіне вы яшчэ такое знойдзеце, каб вуліцы былі названыя імёнамі тых людзей, якія адрызалі кавалкі тваёй краіны на карысць іншай краіны. Але чакай, тады ж у гэты перыяд адбываецца гісторыя з гэтым сепаратысцкім Віцебскам, да? Не, это трошкі пазней, таму што ўрэшце рэшт Рыжскі мір, пачатак 20-х гадоў, і гэта вельмі сумнае відовішча, таму што ад Беларусі засталося Беларусь падзеленая папалам, чи заходняя перайшла пад кантроль Польшчы, усходняя пад кантроль Масквы, але нават ад этой усходняй адрэзалі Магілёўскую, Смаленскую, Віцебскую і Гомельскую губерні. І застаўся такі вот агрызачак разам з Менскам, і вот за што мы ўдзячныя там всім добрым людзям, камуністам, якіх імёнамі названы вуліцы ў нашых гарадах. Пасля было, конечно, узбуйненне, 24 год, калі саветы зразумелі, што такая ситуация может быть надолго, на пэўны час, трэба узбуйніць вот эту вот буферную зону, эту буферную тэрыторыю, якая тэарэтычна можа стаць зонай вайны пры выпадку сутыкнення з Польшчай, вот узбуйніць некую Савецкую Беларусь і адначасова на ёй создаць прывабную карцінку для заходняй Беларусі, маўляў, тут будуецца беларускі дом, давайте вы до нас. Вось. І ў 24-м годзе надаюцца новыя губерні, новыя тэрыторыі, і вось тут акурат тая сітуацыя, пра якую ты кажаш, што калі Віцебскую губерню хацелі надаць БССР, мясцовыя камуністы былі супраць. Чаму? Я не помню. Потому что там что-то они хотели получиться до России, по-моему, они тогда... Я помню, что написали вот телеграммы, некие звороты, ось коммунистов, да? Але ось які конкретний посил? Вони ж не хотели створити свою особну державу, а просто бути в складі Росії, по-моєму, так? Так, просто это был русификованный регион, и на тле белорусизации там было вельмі слабо в этом Витебску. Так, атрымалася. И вот такая Беларусь усходняя, она, принамсі, была до 39-го года, да, так бы мовить, нового рывка. Но але это рывок, безумовно, не белорусской национальной некой державы, это рывок советский, рывок на захад, той самый верасень 39-го года, калі да БССР долучили яшчэ и Беластоцкую вобласць, тую тэрыторыю, якая пазней стала Беластоцкай вобласцю. Ну и, само собой, Гародню, Маладэчна,
Пінск, Берасць, вось все гэтыя заходнія тэрыторыі. Але атрымліваецца, наколькі я памятаю, то яна была трошечки ранейшая. Вось з жывінскімі дамовамі, вось гэтымі Сталіна і пад пакт Молотава-Ріббентропа, па-моему, гэтыя ўсе планы, яны ўжо там таксама былі прапісваліся. І датычна Вільні таксама? Планы былі, прапісваліся, але все это менялася па хадзе, таму што тая ж сітуацыя з Вільні, яна была непрадказальная нават для кіраўніцтва БССР, бо ёсць цікавая гісторыя, як беларускім камуністам паабяцалі Вільню, і туды нават паехалі партыйныя дзеячы, заснавалі там рэдакцыю газеты «Віленская праўда» беларускамоўнай, а пасля гэта ўсё згарнулі і сказалі, не, все-таки Вільня будзе літоўскай, не дурыце нам галавы. І пасля яно яшчэ шмат разоў магло змяніцца за ось наступную пяцігодку, таму што ў 39-м годзе гісторыя з Палессем, якое Хрушчоў хацеў забраць да Украінскай ССР, а Панамаренка адстойваў права БССР на Палессе. І тады, здаецца, там неяк малой крыві абышліся, толькі нейкія двое родалі. Маленькі кавалачак з лесам, таму што все сышлося на тым, маўляў, Хрушчоў не хапала в Украінскай ССР леса, яму далі кавалачак з леса, это раён Камень-Кашырскага. 40-й год это перадача яшчэ некалькіх кавалачкаў такіх памежных паўночна-заходняй Беларусі, Літве, это раён Друзгенікаў, Салечнікаў, Свінцянаў, то бок тады ж наогул нікому в галаву не прыйшло казаць Друзкіненкай. А вот у нас у горадзе, я памятаю, 90-е гады там старыя людзі, для ўсіх это былі друзгенікі. Друзгенікі. Вось, а тады вось гэтыя рэгіёны перадалі і кажуць, нават Панамаренка вельмі не хацеў аддаваць друзгенікі, бо это была все ж таки курорт уже на той час. Але давялося. Але вот, до рэчы, пра гэта ведаю, што вось там быў тут была заслуга товарища Климова и Снежкуса, вось, которые попросту ездили, и Климов вось уже глядел, что там хочет литовские товарищи, и уже это пропоновал. И якраз тады образ в Беларуси з'явився той самий апендикс, такий литовський в околицях Воронова. То бо литовці настояли, как вёска Дзявінішкі з окольцами була... Дзявінішкі. Була менавіта да іх далучана. Ну, літоўцам былі прынцыповыя гэтыя моманты, а ураджэнцу Кубані Панамарэнку гэта было абсалютна не прынцыпова, але да гэтага мы яшчэ вернемся, ці быў Панамарэнка вялікім збіральнікам земляў беларускіх. Ну і нарэшце 44-й год, уже пасля вайны, падзеі вайны мы не кранаем, таму што тут было толькі часовае аддзяленне адміністратыўнае нямецкае, якое не грунтавалася на нейкіх глыбокіх падліках і там этнічных нейкіх гістарычных сувязях. І 44-й год новы удар па БССР і асабіста па Панамарэнку, это далучэнне Беласточчыны, Беластоцкай вобласці да Польскай Народнай Рэспублікі. Ну, гэта была палітычная саступка. Это была палітычная саступка, і зноў жа ў нейкім сэнсе гэта абышоўся Панамарэнка малай крывёю, таму што все гэтыя размовы пра тое, што і горадню, і Вільню, і Львоў, і яшчэ шэраг гарадоў трэба вярнуць Польшчы, пачаліся яшчэ падчас Цегеранскай канферэнцыі 43-й год. І тут былі салідарныя і польскія камуністы, і польскі эмігранцкі ўрад у Лондоне, маўляў, тэрыторыі старой Польшы, яны павінны быць далучаныя да Польшы. Неважна, у якім выглядзе Польша это будзе існаваць, это была дыскусія паміж Чэрчылем, Рузвельтам і Сталінам. Вось. Ну і ўрэшце-рэшт пашлі на такі кампраміс, далі эту вось Беласточчыну, і захаваліся там такія цікавыя успаміны кшталту, людзі там і пісалі, і казалі, там высылалі нейкіх пасыльных этому Панамарэнку, маўляў, які жах, так навошта ж вы прыходзілі ў 39-м годзе, калі мы зноў будзем пад палякамі. Зразумела, што это галасы праваслаўных беларусаў, якія там жылі, они там большасці насельніцтва краю, але людзі не хацелі тыя менавіта ў Польшу, яны хацелі назад у Беларусь. І цікава, што гэты працэс, он не быў аднадзённым, он зацягнуўся да пачатку 50-х гадоў. То бок палякі аспрэчвалі да 51-го года, якія тэрыторыі ад заходняй Беларусі і заходняй Украіны яны хацелі б яшчэ далучыць да сябе. Былі дыскусіі пра лясы, асобна пра Белавежскую пушчу, маўляў, каго там пытацца, там нельга правесці рэферэндум, там адні зубры не маюць нацыянальнасці. І зноўку быў аргумент пра лес, дайце Польшчы кавалачак лесу. Ну і вось гано так вся эта дыскусія трывала. Ну і яшчэ, конечно, гісторыя пра Полачыну, которая абсалютна ў 44-м годзе, дзякуючы Маленкову, магла адысці ў РСФСР. А вось это такая полузабытая гісторыя. Маленкоў настойваў, маўляў, вось ёсць вобласць Вялікія Лукі, напрыклад, такі раён. Недрэнна было б яго аб'яднаць з Полацкам, таму што это бліжэйшы буйны горад, і вось неяк падняць з кален этой Вялікія Лукі, таму што этот рэгіён быў страшна разарён падчас вайны, гэта і зараз страшна змаргіналізаваная, паміраючая расійская правінцыя. І вось он хацеў забраць у БССР Полачыну і аб'яднаць этымі Вялікімі Лукамі, і это была б ужо зусім іншая мапа Беларусі, калі б
потому что Сталин нават уже амаль пагадзіўся, і Пономаренко праўдамі і непраўдамі гэтае рашэнне перабіваў, маўляў, што Беларусь так пацярпела ў вайне, што нельга адбіраць яшчэ і Полацк. Людзі на месцах нас не зразумеюць. Ну, вось Орлов, до речі, недзе выказваўся пра гэта, таксама, што кшталту, калі ён прыязджае ў Полацк, ён абавязкова выпівае за таварыша Пономаренко, тому што, дзякуючы яму, ён цяпер не піша беларускія кнігі, а не кіруе спецназам, там, дзе ёсць угрозы. То бок, што вот. То бок, все-таки нешта было добрае, все-таки ёсць. Не, ну, Пономаренко клапаціўся пра сваю тэрыторыю, пра сваю кармавую базу, роўна таксама, як і все іншыя. То бок, это ж такая цікавая гісторыя, калі спрэчкі пра межы Беларусі вялі грузін Сталін, ураджэнец Кубані Пономаренко, Хрушчоў, украінец, то бок беларусамі там і не пахло, ніхто іх не запрашаў, ніхто ў іх не пытаўся. Ну, это была вотчына Пономаренко, і таму он ту Полачыну ўсё ж такі адстаяў. Ну, але іншая была гісторыя з тымі ж друзгенікамі. Друзгенікі ён як бы здаў, таму... Ну, і, дарэчы, цікава, што ў Пономаренкі з Хрушчовым такая варажнеча з-за этого Палесся, она расцягнулася на доўгія гады, і калі памёр Сталін, лічыцца, што Хрушчов менавіта ўжо саслаў Пономаренку з высокіх пастоў, і той уже быў там в Казахстане, потом быў паслом в Польше, потом в Нідерландах, ну і карцей просто спісалі чалавека. І ў рэшце рэшт мы прыйшлі да таго статусу, да тых абрысаў Беларусі, якія мы все вывучалі на уроках геаграфіі в школе, то бок такі статус, які быў замацаваны менавіта ў 40-х годах, ён збярогся і да сённяшняга дня. Окей, але межы ёсць, яны ёсць, але сітуацыя на памежу, яна ёсць такая адназначная. Узяць там Палессе, напрыклад, узяць там поўнач Беларусі. Няўжо гэта сапраўды так вось мяжу правялі, і гэта стаў такі монорэгіён. Я, дарэчы, сустракала ўспаміны беларусаў Падляшша менавіта на перыяду, калі гэту мяжу праводзілі. Што кшталту гэта ўсё адбывалася вельмі там груба, тапорна ў чымсьці, там просто вот загадалі, раздзялялі вёскі і так далей. Як з гэтым быць? Ну, я думаю, што мы можам прайсціся па шмат такіх проста рэгіёнах, которые блізка нашай сённяшняй мяжы, і вот пагутарыць, напрыклад, Смоленск, Смоленшчына. Это цікавы рэгіён, таму што ён цалкам мог апынуцца беларусізаваным, і вот там, як і в Полацку, маглі б нараджацца Владзіміры Арловы, Рыгоры Барадуліны, Геннадзі Бураўкіны і так далей. Просто так атрымалася, што ў 19-м годзе і далейшыя гады яго просто адрэзалі ад нас. А калі паглядзець старыя перапісы, то атрымліваецца, што ў 19-м стагоддзі ледзьве там не 60% насельніцтва Смаленшчыны, Смаленскай губерні, это былі беларусы. Там быў падзел па губернях, дзе велікарусы, дзе беларусы. І большасць насельніцтва самого Смоленска, она вот была вызнана беларусамі. У 20-х годах у Смоленску была палітыка беларусізацыі, не глядзячы на тое, што Смоленск не ўваходзіў у БССР. То бок са Смоленскам все магло пайсці па-іншаму. Ну і калі браць на іншыя ўсходнія вобласці, скажем так, заходнія для России, усходнія для нас. Вось есть вельмі цікавае апісанне, здаецца, Калужская губерния, Орловская губерния. Это іншы свет, якія там беларусы, якое там што. Вось цікавае апісанне Тургенев, Хорик Алиныч, твор, які мы чыталі, напэўна, в школе на русліце, на расійскай літаратуры. Маленькі толькі эпизод, дозвольте зачитать. Кому случалось из Болховского уезда перебираться в Жиздринский, того, вероятно, поражала резкая разница между породой людей в Орловской губернии и Калужской губернии. Жиздринская – это будет лесная зона, а Болховский уезд – это будет такие лесостепы. Это так само важно. И вот он. Орловский мужик невелик ростом, сутуловат, угрюм, глядит из-под лобья, живет в дрянных осиновых избенках, ходит на барщину, торговлей не занимается, ест плохо, носит лапти. Это типаж великоруса. А далее написано, а калужский, оброчный мужик, обитает в просторных сосновых избах, высок ростом, глядит смело и весело, лицом чист и бел, торгует маслом и дегтем и по праздникам ходит в сапогах. Далее есть описание вёски. Вот Орловская вёска, она там подобная на там некий кошмар, там бруд, там некие овраги приболоченные. А ось Калужская деревня, напротив, большей частью окружена лесом, избы стоят вольней и прямей, крыты тесом, ворота плотно запираются, плетень на задворке не разметан и не вываливается наружу, не зовет в гости всякую прохожую свинью. И он просто описал, Тургенев в этом творе, резкую мяжу паміж вот этими старожитными балтами и вось тым насельніцтвам маскавіцкім, якое было далей на ўсход. І гэта 1847 год, гэта за 15 гадоў да нараджэння Карскага, які ствараў сваю мапу. То бок Карскі ў сваім даследаванні мог уже просто не паспець заспець некаторых феноменаў, которые былі там першай палове 19 стагоддзя, калі яны яшчэ былі жывыя.
І гэта вось Жиздра, жиздринскі этот уезд, это 180 кіламетраў ад сучаснай беларускай мяжы. ВКЛ там было, можа быць, там вельмі кароткі перыяд в 15 стагоддзі, але вось такая вось мяжа, она захавалася. То бок гэта вот вельмі яскрава сведчыць про тое, што нам не хапае вось такіх ведаў, такой інфармацыі пра ўсходнюю Беларусь і заходнія вобласці Расіі. Палесе вельмі цікавы момант, таму што на Палесе традыцыйна прэтэндуе хто? Украінцы, таму што фактор філалогіі. Мова, да. Я калісьці быў на вяселлі ў Маларыцкім раёне, там быў цікавы эпізод, што бабулька размаўляла амаль на чысцюткай украінскай мове, як мне падалося, але упарта лічыла сябе беларускай. Вось так вот склалася. Але з Палесем тут больш складаная сітуацыя, бо калі трымацца тэорыі, што Палесе это прарадзіма славянаў, то акурат палешукі прынеслі і на тэрыторыі Украіны, і на тэрыторыі Беларусі вось гэтую мову. То бок Палесе не можна прысабечыць, таму што яно сваё, яно ёсць это вот прарадзіма, якую в сілу прыродных умоваў абышлі розныя хвалі міграцыі, там скіфы, готы, аланы. І там, як в котле варыліся гэтыя этнічныя працэсы, каб пасля выйсці на волю. Но просто ва Ўкраіне найбольш прыбліжаны варыянт да вот этой протамовы, якая захавалася на Палесе, і таму палескія гаворкі, яны так падобныя на украінскія. І вось таксама вот невялічкі фрагмент, это Мікола Улашчык, ягоныя краязнаўчыя нарысы. Чалавек ездзіў паміж Жыткавіцкім раёнам Палесся і Салігорскім, то есть старая Случына. І вось он піша, дабіраемся ўрэшце да саміх палешукоў. Што яны палешукі? Гэта ўсім цвёрда вядома. Палешукі асобны народ, а крыху далей на поўнач у Межевічах ужо Літва. Межевічы это ўжо будзе Случына. Што? Як? Літва? Да, Літва. Хіба ж вы вучоны чалавек не ведаеце? Гэта яму кажуць мясцовыя людзі. Я вучоны ўсё ж не ведаў, што тут Літва. Пачынаецца гутарка на гэтую тэму і святляецца, што Літвой палешукі завуць Случыну і наогул усю Беларусь. І далей он піша, што это два розных сусветы, мовы іншыя, зямля іншая, лесы іншыя, звычаі, адзенне, все іншае. То бок гэта мяжа унутры адной краіны, Палессе іншая, а Беларусь, якая для палешукоў ёсць Літвой, она абсалютна іншая. І нават тыпаж людзей, нават чыста візуальна ён іншы. Таму з Палессем вот такая, як бы, цікавая, скажем так, тэма, каму она належыць і ці можа она камусьці належыць такім вот агульным сэнсе. Ці можна гэта разбіць нейкай фармальнай мяжой. Да, і вось калі ўсё ж такі закручваць гэтую лінію, напрыклад, вот тое ж самае Падляшша. Падляшша лічыць у нейкім сэнсе працягам Палесся, прынамсі паўднёвае Падляшша, прозвішчы дастаткова задаць. Іванюкі, Раманюкі, Валашчукі, Кабанчукі. І мова, булы, ходили, то бок оно все вельмі падобнае. Ось. Пра Падляшша, я думаю, што калі будзе цікава, мы зробім калі-небудзь асобны выпуск. Вы пішыце ў каментарах, калі это будзе цікава. Але сапраўды там тут таксама мяжа гуляла, але вельмі часта она была маніпулятыўнай, то бок калі Сталін, Саветы, они хацелі працягнуць сваю тэрыторыю на захад, то яны выставлялі мапу, што Беларусь, маўляў, она нават і за Беластокам, і за Ломжай працягваецца. Але этнаграфічна, калі паглядзець, недзе вот пад Беластокам вось беларуска-польская мяжа і праходзіла. І зноў жа ёсць розніца. Палешукі, такія падляшскія палешукі на поўдні, Гайнаўка, Бельск, а вот Сакольшчына, она ўжо трошкі іншая, там такія вот больш літвінскія тыпажы. І мы падыходзім да самага смачнага, то бок Літва. Да, і вот менавіта Літва адразу каля кароні, дзесь у ваколіцах гадуненты Літвы. Вот это самое такое нечаканае для мяне было, напрыклад. Так, Літва у нас асацыюецца з такой канфліктнай тэмай, і вось у нас вельмі часта можна сустрэць в інтэрнэце такія маніпулятыўныя каментары, маўляў, што 60% беларусаў было ў літоўскім павеце там в 1890-х, в Віленскім павеце в 1890-х годах, і маўляў, Вільня наша, і все наше, і аж да Коўні наша, а все там жмуць. Але давайте паглядзім на это пытанне з іншага боку. Просто уявім сабе, што 100 гадоў таму, трошки больш, добра, у сярэдзіне 19 стагоддзя Воранаўшчына была балцкамоўнай. Вялікія раёны Астравеччыны, Ашмяншчыны, там панавала балцкая мова. Толькі пасля, можна сказаць, апошнія 150 гадоў яна была выціснутая. Ёсць вельмі цікавы прыклад вёскі Азяркі каля горадні, гэта ось раён Гожы, яе па 50-х гадах збурылі, зрабілі палігон.
там до 50-х гадоў людзі размаўлялі па-літоўску на балцкіх такіх вот цікавых гаворках, і толькі пры патрэбе з чужымі людзьмі яны уже пераходзілі на польскую, расейскую і там беларускую мову, напрыклад. То бок гэта вялікія балцкамоўныя анклавы. Вот у меня была сяброўка з Ліды, у нее бабуля была пад Лідай, і там была такая гісторыя, што она распавядала, што яе бацькі паміж сабой, калі не хацелі, каб дзеці разумелі, пра што яны гавораць, гаварылі па-літоўску. Ну, вось, то бок гэта все захоўвалася. Ну, слухай, агулам трохі нечакана тэма атрымалася. Я шчыра спадзяюся, што нашым слухачам таксама. Калі у вас ёсць нейкія свае гісторыі пра памежжа або свае думкі, калі ласка, дзяліцеся ў каментарыях. Дзякуй, што вы паглядзелі гэты выпуск, і заставайся з намі. Да пабачэння. Шчасліва.